Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну вось мы дачакаліся нарэшце тэхнічныя накладачкі. Выбачайце, сёння нешта дзень такі, папярэдні эфір з накладкай пачаўся і гэты адпаведна таксама. Тым не менш я рады вітаць у нашай студыі юрыстка, сузаснавальніца дабрачыннай ініцыятывы партызанка Ганна Маціеўская. Прывітанне, Ганна. Вітаю. І з намі на сувязі з Вільні адвакатка Марыя Колесава-Гудзіліна. Прывітанне, Марыя. Прывітанне. Некалькі тэмаў у нас ёсць і запланавана для абмеркавання. Усе досыць сур'ёзныя, а дзесьці нават і скандальныя. Самую скандальную давайте пакінем на другую частку нашай размовы. А пакуль пачнем з тэмы звязанай, ну можа быть, дзесьці з міграцыйнай палітыкай, як мы гэта любім, і з легалізацыяй. І я, можа быть, пачну з Ганна, з вас. З'явілася буквально днямі інфармацыя про тое, што павялічылася колькасць адмоваў беларусам тут у Польшчы, якія падаюцца на міжнародную абарону. Больш жорсткая міграцыйная палітыка стала, ці больш жорсткая падыход да апрацоўкі аналізу прадастаўленых матэрыялаў. Як вы ацэньваеце, што адбываецца, што рабіць беларусам у гэтай сітуацыі? Дзякуй, Зміцер, за пытанне. Сапраўды колькасць удвойчы ўзросла колькасць негатыўных адказаў у міграцыі ў першай інстанцыі, калі мы кажам пра рашэнне аб наданні ўцякацтва ў Польшчы. На маю думку, на сённяшні момант найбольшы бачны вектар у напрамку двух рэчаў. Першае, гэта ўжо не прайдуць, прынамсі ў першай інстанцыі, не прайдуць парушэнні права. Перадусім гэта тычыцца крымінальнага права альбо па-беларуску адміністрацыйнага права, то бок выкрочань, так, у Польшчы. Гэта ўжо патэнцыйная такая праблемная зона для гэтых асобаў, то бок, умоўна кажучы, Польшча беражэ сваю бяспеку таксама. І другое, гэта, канешне, падыход да доказнай базы. Тут бачна, што з'яўляюцца ўсё з адной старонкі з'яўляюцца справы, дзе людзі маюць падставы, але не дапрацавалі гэтую доказную базу, не дапрацавалі свае сведчанні таксама. З другой старонкі з'яўляюцца таксама, я бы хлусіла, калі б не казала пра тое, што няма такіх заяўнікоў, якія проста, як это я кажу, пад такой агульны вайб, так, ідуць менавіта на міжнародную ахову, бачачы колькі пазітыўных пазітыўных разглядаў справы і лічаць проста, што ім падфарціць, умоўна кажучы. Такія справы таксама ёсць. Таму агулам так пацверджваю. Ёсць таксама, можа, падзялюся з вами, ёсць насамрэч вельмі класныя дасягненні. Вось, каб мы не толькі пра дрэнныя казалі, а пра пазітыўныя. Но перадусім, вось яшчэ пра гэта не пісала, але падзялюся. Атрымалі мы ўжо правамоцную пастанову польскага суда аб забароне на экстрадыцыю беларуса, які меў менавіта запыт матываваны эканамічным артыкулам. Таму вось мы былі вельмі рады. Агулам было бачна, што ёсць разуменне у праваахоўчых органах настолькі, што нават сам пракурор, ён фармальна мусіў даслаць заяву ў суд, бо суд у нас у Польшчы вырашае, ці экстрадаваць, ці не, але ён ужо у сваёй заяве пазначыў, што аб невыдачы, то бок сам пракурор быў за тое, каб не выдаваць чалавека ў Беларусь. То бок гэта ўжо нашмат нават ужо сама судовая справа, ўжо мы яе разглядвалі праформа, але трэба было, канешне, дачакацца рашэння суду. Гэта першая добрая рэч. Другая добрая рэч, падзялюся таксама. У маёй практыцы яшчэ таксама не пісала. Ёсць кейс беларуса, якому адмовілі ў Ліцве ва ўцякацтве, ва ўсіх інстанцыях, прызналі пагрозай нацбяспецы і таксама ўнеслі яго нават у шэнгенскі інфармацыйны спіс. І гэта беларус, ён з'ехаў, як было паложана, да Грузіі, і потым вернуўся ў Польшчу транзітным рэйсам. І менавіта тое, што здараецца амаль што заўжды на транзітных рэйсах, яго памясцілі ў лагер зачыненага тыпу. Яго шукала яго сестра. Вось, яна падняла шум, так, то бок шукала менавіта юрыста, які можа весці гэтую справу. Мы яго знайшлі ў лагеры зачыненага тыпу. Вось, ён адтуль выйшаў праз 60 дзён. І
што самае галоўнае, нягледзячы на тое, што Літва яму ўжо адмовіла, Літва яго прызнала пагрозай нацбяспекі, нам удалося ў першай інстанцыі даказаць, што яму належыць права на міжнародную ахову, і ён атрымаў у Польшчы прытулак. То бок гэта такі класны кейс, якім вось, ну я, напрыклад, ганаруся, мне класна бачыць, калі вось ўсё ж такі для людзей вырашаецца гэтая сітуацыя, хаця другі бок медалю, што гэта сапраўды было шліфаванне індывідуальнай справы. Так, то бок гэта не генеральныя нейкія рэкамендацыі, гэта сапраўды я сядзела і як бы шліфавала ўсе гэтыя дакументы і таксама дасылала працэсуальныя пісьмы. Вось, таму вось тут ёсць таксама добрыя рэчы, якімі можна падзяліцца. І трэцяе, я ведаю, што пра яе ўжо пісалі ў АПК. Я вела гэтую справу менавіта ў польскай міграцыі аб тым, каб беларуска атрымала сталы побыт, то бок польскі ПМЖ, і яна, на жаль, не магла, яна мела польскія карані, але, на жаль, не магла давесці, што яе змянілася прозвішча з менавіта яе панінскае на прозвішча па яе супругу, і так склалася, што яе брат атрымаў, бо ён не змяняў прозвішча, і яна не. І вось і адышла Польска ўжо ў другой інстанцыі, пісала абскарджванне. Польская міграцыя адышла ад стандартовага падыходу, што трэба прылажыць арыгінал, які яны згубілі, на жаль, але мы іншымі доказамі нам удалося давесці, і што польскі орган мусіць іх взяць таксама пад увагу, і не гледзячы на агульную практыку, прыносіце толькі арыгіналы менавіта вашых свядоцтваў аб шлюбе, нам удалося вось дабіцца ў рэкордныя срокі, бо абскарджанне нам разглядзелі ў 3,5 тыдні. Такога не бывае. Я лічу, што часткова гэта было таксама праз тое, што мы паднялі гэта пытанне ў межах працоўнай групы, якую кіраваў Павел Павлович Латушка вось на апошняй сустрэчы з польскай міграцыяй. Вось, і сапраўды польская міграцыя вельмі добра тут спрацавала. Таму вось я просто не люблю прыходзіць толькі з негатыўнымі рэчамі, так? Хачу таксама вось пра такія добрыя распавесці, гэта патэнцыйны пералом сітуацыі, бо ўжо пра дзяцей мы ўжо дамовіліся, што дзеці, якія народзяцца ў Польшчы, што яны могуць індывідуальна атрымліваць карту побыту, не маючы беларускага пашпарта, і што не трэба мець таксама свядоцтва на вяртанне, трэба проста даказаць, што абодва бацькі не павінны, не могуць, ёсць рызыка вяртання да Беларусі. А гэта яшчэ мы атрымалася, што у практычнай, нават не дыпламатычнай сферы дамовіліся так, паказваючы гэты парадокс сітуацыі, што яшчэ на іншыя выпадкі, калі беларусы не могуць прадоставіць арыгіналаў дакументаў. І гэта я лічу, што вельмі класна, я вельмі давольная. Ну, это вельмі добра. Ну, па-першае, прыемна за людзей, прыемна, рады за вас, што вас это атрымалася. Па-другое, добра, што нейкі пазітыў Ганна зараз нам закінула, таму што астатнія нашыя тэмы будуць далёкія ад пазітыва, ну, хоць нешта светлае застанецца ад эфіра, прынамсі. Марэй, я хочу зараз звярнуцца да вас. Тут вось Ганна узгадала тэму пра тое, як у Літве прызнаюць нацыянальнай пагрозай нацыянальнай бяспекі беларусаў. Таксама былі днямі звесткі, што якой колькасці там, колькі там чалавек былі узноўку прызнаны. Гэта ўжо такое адчуванне, што гэта такая сумная практыка, якая стала там традыцыйнай для польскіх, для літоўскіх службаў. Але я зараз не да гэта, а да таго, што вось зараз скандал, у які нават быў уцягнуты прэзідэнт Літвы Наўседа, які вымушаны быў каментаваць выказванні Сергея Ціхановскага. Потым быў зварот аднаго з дэпутатаў літоўскага сейма, і гэтак далей. Каму цікава, можете паглядзець. Ён звярнуўся да міністра замежных спраў з прапановай пазбавіць акрэдытацыі Ціхановскую і Дэмсілы з нагоды у тым ліку гэтых выказванняў. І я да вас, як да адваката, як можна сказаць, можна прагназаваць ці прадказваць, што вось гэтая сітуацыя, вось гэтыя словы, у якія нават былі ўцягнутыя палітыкі і прэзідэнт са сваімі тлумачэннямі, могуць пагоршыць сітуацыю беларусаў у Літве, ці не? Так, ну, па-першае, мы ўсё ж такі жывем у дэмакратычнай стране, гэта Літва, ну, то бишь я жыву, і тыя, пра каго кажуць. Таму ёсць плюралізм мнений, меркаванняў, таму тое, што напісаў дэпутат, гэта все зразумела, гэта яго права выказвацца і пісаць і гэтак далей. Другое пытанне, як на гэта адрэагуюць тыя, хто прымаюць рашэнне. Трэба
таксама адзначыць как бы агулам нейкае звярнуцца да таго, каб пазбавіць статусу. Ну гэта вельмі такой цікавы заход, таму што з юрыдычнага пункту гледжання Сергей Ціханаўскі не мае ніякага дачынення да офіса Святланы Ціханаўскай. І офіс Святланы Ціханаўскай існуе тут у некалькіх там правовых формах, не так, як уяўляюць сябе беларусы насамрэч, потому што з юрыдычнага пункту гледжання это іншае. Вось. А з пункту гледжання беларусаў, які ў Літве, ну, я не думаю, што гэта будзе мець моцны ўплыў па некалькім прычынам, таму што міграцыйная палітыка, яна тычыцца беларусаў, а не офіса Святланы Ціханаўскай. Прымаецца рашэнне ўсё ж такі ў міграцыі індывідуальнай і намагаюцца юрысты, і мы таксама, каб гэты падыход был індывідуальны, а не агулам, каб судзілі ўсіх беларусаў па нейкім учынкам тых ці іншых палітыкаў. Таму тое, што будзе нехта дрэнна неяк ставіцца да беларусаў, ну такое магчыма, таму што гэта сапраўды вызвала нейкі рэзананс у прэсе і што выказаўся таксама прэзідэнт Наўседа на гэты конт, але я не думаю, што тут будуць нейкія такія жорсткія наступствы, таму што гэта проста выказванне, і колькі я памятаю, Сергей Ціханаўскі выбачыўся і патлумачыў, што ён меў на ўвазе, і ён не меў на ўвазе ніякі сепаратызм или захват нейкай тэрыторыі, таму ну, як бы не думаю, што тут ёсць нейкія падставы. А вяртаючыся на тэму того, што в Літве прызнаюць пагрозы нацбяспекі, колькасць людзей памельчылася, конечно, в разы. Самый такой вядомы зараз выпадак гэта былая бортправадніца Белавія, якую пазбавілі ВНЖ з той мэты, што яна пагроза нацбяспекі, і гэтак там шмат якіх абставін і гэтак далей. Вось, такія выпадкі, конечно, ёсць. Я думаю, што ёсць у кожнай краіне, но агулам я так не лічу, што будзе нейкая такая пагаршэнне сітуацыі з майго пункту гледжання на адваротная сітуацыя, паляпшэнне нейкіх, так скажем, абставін для беларусаў. Можа, гэта не так бачна, не так зразумела, а з майго пункту гледжання ўсё ж такі так і ёсць. Людзі працуюць, тыя, хто жадае застацца ў Літве, застаецца, вывучае літоўскую, здае і гэтак далей. Ну і как бы пра тое, што пра дзяцей таксама даўным-давно вырашана ў Літве, таму што ім даюць права на жыхарства, то бишь ВНЖ, калі яны нарадзіліся на тэрыторыі Літвы. І таксама там дастаткова, каб был один родитель, які не можа вярнуцца ў Беларусь, таму што бываюць часто такія выпадкі, што, напрыклад, маці ці бацька не могуць вярнуцца, астатнія ідуць нейкім такім цягніком за імі. Таму вось тут гэтае пытанне даўным-давно вырашана, таму агулам я лічу, што тут у нас больш пазітыўных навін, чым дрэнных навін, але трэба з Міцер уже да дрэнных пераходзіць. Так а пазітыўную тады хаця б адну не скажаце? Скажу пазітыўную, но пакуль сярод маіх знаёмых нікаго не прызналі на пагрозы нацбяспекі, меня гэта радует. Но пакуль, да. Марыя, дарэчы, вось прыгадваючы гэту, ну, вяртаюся трошку да гэтай сітуацыі, ну, такая, як мне падаецца, смешная. Ганна Канапацкая написала тэкст у сябе у Фейсбуку з нагоды вось гэта заявы і Наўседы і ліста польскага літоўскага дэпутата, што, маўляў, ну вот, я съездила у Вільню, написала заяву у адпаведныя службы на Ціханаўскага, каб вот разабраліся з гэтай сітуацыі, і бачыце, нават прэзідэнт прыслухаўся да мяне. Я не бачыла. Но яна можа, конечно, пісаць все, што заўгодна. Тут пытанне просто ў тым, як гэта разглядаецца, і было ли, ну, як я впусцілі першае пытанне у Еўразвяз, ну, і па якім дакументам она сюда въехала, і въехала ли. Я думаю, што гэта пытанне, якое павінны таксама, можа, журналісты задаваць міграцыйнай службе Літвы.
Другое пытанне, што яна, конечно, можа пісаць, што яна звярнулася і гэтак далей, но нам, як мы бачым праз высказыванне пра тое, што казала Наўседа, ён никак не спасылаецца на Ганну Канапацкую, Ганну ж её зовут, да, Ганна Канапацкая. Я думаю, што ён даже не памятае і не ведае, хто это такая. Вот так вот, не памятая, разумеете, кандидатку былую у прэзідэнты. Добра, давайте да, можа быть, не вельмі там добрых навінаў, але перш за ўсё я тут прыйшло пытанне з донатам, яно тычыцца Польшчы, таму я накірую яго Ганне. Это таксама такое, адцягваем час перш чым перайдзем да іншых навінаў. Пытаецца наш глядач, пытанне юрысткам, ці магчыма з юрыдычнага гледзяшча у Польшчы існаванне законаў, прававых норм, якія тычацца толькі грамадзян Беларусі, напрыклад, нейкага дадатковага падатка 0,1% для беларускіх грамадзянаў. Складанае пытанне, але так без глыбокага аналіза I don't think so, вельмі па-беларуску. Баюся, што гэта можа закранаць дыскрымінацыйны аспект, бо ўсё ж такі у нас не павінна быць дыскрымінуючых актаў, то бок зазвычай падаткавыя рэчы яны тычацца менавіта таго, што прымяняецца на тэрыторыі краіны, альбо ў выпадках такой сувязі грамадзян з дадзенай краіны, на іх могуць быць накладзены нейкія падаткі. Ну гэта ўсё ж такі падаткі, гэта такая не зусім моя галоўная такая сфера спецыялізацыі, але такой бы мой быў бы галоўны адказ. Ганна, давайте ўжо тады перайдзем да тэмы, якую ўсё ж таки атрымліваецца, што ніяк не абысці. Тым больш, што я чытаў адзін з вашых каментароў, дзе вы напісалі дажыла до 30 гадоў. Як там было далей, я ўжо каб не перавраць вашу... Хіба што у нас роўды было так, што яна напісала, што, слава Богу, умоўна кажучы, што до 30 гадоў дажыла і не бачыла дикпіка, так, і я падзялілася сваім досведам, я таксама до 30 не бачыла, а фотаздымак побачыла ў 31, а відэо ў 32. Таму, як я кажу, ніколі не кажу ніколі, і гэта таксама дзесьці ляжыць у плоскасці, калі я бачу каментары іншых кабетаў, якія гіпатэтычна разважаюць, што б яны зрабілі, калі б ім такое даслалі. І... Ну вот ёсць канкрэтны не гіпатэтычны прыклад. Што вы зрабілі, калі вы атрымалі гэта? Я позвонила Маше. Скажи шчыра. Типа там, вау, глянь, што ў мяне ёсць, давай я табе пакажу. Я падзялюся сваім досведам і лічу важным падзяліцца пра тое, напрыклад, што я адчувала ў той момант, тым больш, што ў мяне ёсць таксама досвед сталкінгу, які таксама менавіта адной з форм праяваў гэтага сталкінгу таксама былі распрастаннення парнаграфіі, так, мне дасылалі такія ананістычныя відэа таксама. Я вам скажу, што негледзячы на тое, што я сабе не залічаю да асобаў, якія, не ведаю, там вельмі там, не ведаю, там спалохаюцца чагосьці, на мяне ўжо рэжым там, не ведаю, вешае ўсё што угодна, так, напэўна, у мяне там хапае рэгаліяў, я бяруся за цяжкія справы, як юрыстка ў прафесійным поле. Але мы хіба што павінны пазначаць, што ўсе мы перадусім людзі і размяжоўваць прафесійнае і асабістае поле. І я хачу пра гэта таксама сказаць. Я пра гэта казала ў эфіры Еўрарадыё. Я памятаю, мы пра гэта таксама казалі пра сталкінг і мае адчуванні. Што сапраўды гэта цябе паралізуе, так, што гэта хтосьці пачынае дамінаваць над тваім жыццём, хтосьці пачынае такую уласнасць нібыта мець над тваім жыццём, хтосьці лічыць, што цябе можна такое дасылаць. Я пачула вельмі вялікую абразу у той момант. Мне было гэта вельмі непрыемна перадусім, таму што я сабе такога не дазваляю і не даю повода для іншых, каб мне такое дасылалі. Таму таксама адводцам, аднасячыся да гэтых каментароў, якія там ёсць невядома, што жанчыны там дасылалі і так далей, я вам скажу, што калі я атрымала свой дикпік, мяне не пыталіся, я таксама нічога не
не дасала, я нават увогуле тэкстаў не дасылала, мне праз некалькі дзён ад апошняй карэспандэнцыі ў стылі як справы просто тупо даслалі дикпік, так, у вечаровай пары. І калі вы пытаецеся, што я зрабіла, я патэлефанавала Маша, я сказала: Маша, прикинь, меня ўсё трысе, я не разумею, што гэта пазначае, я не разумею, як адрэагаваць. Гэта заняло ў мяне некалькі дзён на першую рэакцыю, мяне трясло некалькі дзён, скажу шчыра, і таксама я скажу так, што калі я бачыла гэтага чалавека потым, мая рэакцыя ніколі не была такой натуральнай, бо я не ведала, скажу шчыра, я не ведала ў той момант, як сабе паводзіць. Мяне гэта, просто так заблякавала як бы у эмоцыях, і гэта не гледзячы на ўсё то, я чаму дзелюся гэтым досведам, так, таму што, як бы, мая дзейнасць, яна часткова публічная, так, то бок, каб таксама не было такога ўражання, што гэта тычыцца нейкіх, не ведаю, слабых жанчын, ці нейкіх там, не ведаю, неадукаваных, ці надта, гэта можа тычыцца кожнай жанчыны, не гледзячы на яе узрост, не гледзячы на яе прафесійнае дасягненне, не гледзячы на яе, не ведаю, арыентацыю і так далей, і так далей. Таму я лічу, што гэта супер важна, што гэтая тэма ўсплыла, гэта важна, каб у нашым грамадстве мы менавіта размаўлялі пра гэтыя тэмы. Не толькі палітыка важна, а важна, хто мы як грамадзяне, як мы менавіта будуем сваю супольнасць. Вось. Я так, можа, Маша штосьці дадаць, бо ты была першым сведкам. Марыя, і сапраўды, што ваша першая парада, якою можа быць людзі, якія сутыкнуцца з гэтым, могуць скарыстацца? Што вы як чалавек, як сяброўка і як адвакат у той жа час параіце ў такой сітуацыі? Гэта вельмі цяжкая сітуацыя, калі ты атрымоўваеш дикпік, а асабліва калі ты атрымоўваеш нейкія такія карцінкі ад людзей, якіх ты ведаеш і якія, напрыклад, вельмі вядомыя. Таму першая, канешне, парада, я чытала пра тое, што пішуць: заблакуй і забудь. Я лічу, што ў кожнага такога дзеяння павінны быць наступствы, але трэба глядзець на чалавека, ці можа ён гэта перанесці, так скажем, потому што, як мы бачым з той гісторыі, якая зараз бурліць у беларускай прасторы, што шмат хейту да жанчын, і ці гатовая жанчына перажываць гэты хейт. З юрыдычнага пункту гледжання, канешне бы, што бы я зрабіла? Вось, напрыклад, у Літве я бы першае, што зрабіла, схадзіла бы да судебнага прыстава і зафіксавала бы гэта, што гэта было у перапіскі, каб гэта было зафіксавана, і потым бы звярталася бы ўсё ж такі ў паліцыю з пытаннем аб узбуджэнні крымінальнай справы, таму што гэта падпадае пад некалькі артыкулаў у Літве, напрыклад, але цяжка даказуемых, канешне, таму што цяжкасці ёсць, і ёсць фармуліроўкі, і тое, што як гэта зараз існуе у прававым полі ў Літве, і можа быць так, што паліцыя скажа, што гэта у вас грамадзянска-прававы спор. Таксама трэба глядзець, чалавек можа працуе, там ёсць нейкія, напрыклад, камісіі і так далей. Тут пытанне, канешне, да жанчыны, там, і мужчыны з такім, канешне, сутыкаюцца. Што у рэзалце можна з гэтым зрабіць, і якое ёсць жаданне ў чалавека? Вось з той сітуацыі, пра якую распавядае Ганна, канешне, меня это ўразіла таксама, як і Ганну, і мая рэакцыя была такая, што гэта, проста. І я даведалася таксама, што гэты чалавек робіць гэта і з другімі людзьмі. У гэты ж момант былі тыя, хто атрымоўваў такое же побач са мной. Таму вось я вам так скажу, што трэба рэакцыя таксама ў прававым полі, але ў публічным полі гэта вельмі цяжка. І вось я хочу сказаць дзякуй вялікі Еўрарадыё за тую публікацыю, якую вы зрабілі пра дикпік, я ўжо скажу, Андрэя Стрыжака, і пра тое, што ён рабіў, не ведаю, як гэта так тут правільна акрэсліць. Перш за ўсё за тое, што вы гэта зрабілі, за тое, і дзякуй вялікі жанчынам, якія моцныя, якія распавялі гэта журналістам, і
Таму што я разумею, што распавесці журналістам, а потым бачыць, як табе, напрыклад, рэдактар аднаго з выданняў пытаецца: а чаму вы захоўвалі гэтыя фатаграфіі 2 гады? И у меня такое пытанне, ну, как бы, а что у нас переписки гэта, ну, как бы, наўмысна хтосьці захоўвае. Я вам адкажу, з юрыдычнага пункту гледжання гэта трэба захоўваць, каб былі доказы, каб потым чалавек не казаў, што ты нейкі там такой не сякой і хлусіш, што Гэта паклёп, так. Гэта паклёп. Каб не было такога, гэта, канешне, гэта доказы. І што, ну, как бы, а вось як тут... І вось давай пра гэты срок я хочу яшчэ дадаць. Ведаеш, вось нават у нас ёсць спецыяльна вось у крымінальным праве, нават і таксама у цывільным таксама праве ёсць паняцце так званае срок исковой давнасці. У крымінальным праве найчасцей гэта срок мінімум 5 год. То бок 5 нават права дае чалавеку 5 год на тое, каб падумаць, ці ты хочаш, напрыклад, займацца гэтай справай. Таму з якой рацыі нейкія людзі асуждаюць жанчын, што яны нібыццам гэтыя 2 гады чакалі. Гэта яе права пра гэта казаць альбо не казаць. І калі жанчына гатова, і, напрыклад, нават калі б яна пайшла да паліцыі, і, напрыклад, ёй удалося даказаць, што сапраўды спэўнены крытэрыі па ўгалоўным праве, само права ёй дае на гэта мінімум 5 год, а ў некаторых выпадках і 10, і 15, і 20, і больш, так, в залежнасці ад нацыянальнага заканадаўства. Таму я хацела вось тут падкрэсліць, што не мае рацыі гэты аргумент пра тое, што чаму жанчыны чакалі. І я далучаюся таксама да Еўрарадыё, таму што вы, насамрэч, здзіўляеце вось, як бы гэтых кангратуляцыёнаў, так, вы здзіўляеце тым, што сапраўды цягам кароткага часу Еўрарадыё падымае суперважныя рэчы, некаторыя з іх даволі важныя, кантраверсійныя, нават казала б, і гэта менавіта паказвае на тое, што як бы Еўрарадыё задае стандарт незалежнай журналістыкі, не гледзячы на пазіцыю чалавека, не гледзячы на тое, што могуць быць патэнцыйныя пытанні, напрыклад, да уплыву на донараў, напрыклад, і так далей, і так далей. Еўрарадыё бярэ гэты цяжкі як бы тэму і яе падсвечвае. Гэта сапраўды заслугоўвае, на маю думку, і не толькі падзякі, але таксама вось што Еўрарадыё задае ў гэтым напрамку тренд, і дзякую усім тым медыя, якія адразу далучыліся пасля гэтага і таксама падсвечцілі і сочаць за гэтай тэмай. Гэта вельмі важна, таму што мяне, скажу шчыра, я ўчора нават пісала пра гэта, мяне здзіўляе, чаму дагэтуль няма афіцыйнай пазіцыі арганізацыі. Байсол, маеш на ўвазе. Дарэчы, вось давайте вот гэтую тэму абмяркуем. Наколькі я чуў, нібыта павінна быць сёння заява ад імя Байсола з гэтай нагоды. Ну, чуткі, пакуль заявы няма, не ведаю, з'явіцца, абмяркуем. Але, Марыя, як ты лічыш все ж таки у гэтай сітуацыі? Бо шмат было выступаў з нагоды таго, што ён мусіў адразу падаць у адстаўку, сысці з кіраўніцтва Байсолам і ўвогуле как бы сысці з праваабароны, з грамадскага сектара і гэтак далей. Твоё вот бачанне гэтай сітуацыі з гэтага пункту гледжання? Ну, тут 2 таких моманты. Першы. Я вам напоминаю таксама, што Байсол і Андрей Стрижак падпісалі прынцыпы праваабароны, якія былі і апублікованы на Доме правоў чалавека. І з гэтага моманту гэтая арганізацыя себя называла праваабарончай. Вось. А ў гэтых прынцыпах таксама напісана пра тое, што праваабаронца не мусіць гвалціць, не мусіць вмешвацца ў прыватнае жыццё і гэтак далей. І з гэтага пункту гледжання пытанне такое і юрыдычнае, і маральнае паўстае, таму што, ну, няма заявы Байсола, а таксама няма заявы Беларускага дома правоў чалавека і іншых праваабаронцаў, таму што яны, раз Байсол падпісаў, а мы бачым, што яго сацыяльныя сеткі Андрэя Стрижака, у яго таксама ён увесь час пісаў пра Байсол, і амаль усё, што ў ім напісана, гэта пра Байсол. То бишь тут пытанне, ну, как бы людзі так асацыююць. Я таксама так асацыюю, што не, слухай, гэта не людзі так асацыююць, гэта ён так сябе пазіцыянаваў увесь час. Это таксама, каб не было такое, што гэта віна людзей. Стрижак заўжды ўсё пазіцыянаваў у сваіх соцсетках.
соцсетках. Соцсеткі байсола не так развітыя, выбачаю, што я так выйшла ў слова, гэта каб таксама не было бачна, што гэта людзі нешта недаразумелі, так? Соцсеткі байсола, ну, мушу гэта канстатаваць, не развіты так, як развіты соцсеткі Андрэя Стрыжака. Андрей Стрыжак выключна інфармаваў аб усіх такіх хат-ньюсах, так, то бок эвакуацыйных. То бок ён сам ствараў такое ўражанне, што я есть байсол. Байсол это я, так, ну, Макіявелі тут папахивае, так. Гэта не гледзячы на тое, што я з вялікай павагай стаўлюся да самого байсола як да яго працаўніц і працаўнікоў, так, таму што партызанка, напрыклад, з імі кааперуе, так, яны робяць вельмі добрую працу. Але тут важна падкрэсліць, што байсол не ёсць Андрэй Стрыжак, і Андрэй Стрыжак не ёсць байсол, так, то бок гэта незалежная арганізацыя. А я хачу яшчэ дадаць, ведаеш, ўсё ж такі, Марыя, мне здаецца, тут ёсць яшчэ такія пікантныя рэчы ў прынцыпах праваабароны. Артыкул 6, ён называецца, могу я зачытаць, калі ласка? Негвалтоўнасць. Мы лічым гвалт недапушчальным для дасягнення нашых мэтаў. У сваёй дзейнасці праваабаронцы не звяртаюцца да гвалту і пагрозы гвалтам. І пункт 8. Добрасумленнасць і адказнасць. Праваабаронцы адказныя за вынікі сваёй дзейнасці і неналежнае выкананне сваіх прафесійных задач. Праваабаронцы імкнуцца выключаць дзеянні, звязаныя з уплывам якіх-небудзь асабістых, маёмасных фінансавых і іншых інтарэсаў, якія перашкаджаюць добрасумленнаму выкананню праваабарончай дзейнасці, выконваць правілы дзелавых паводзінаў і зносін, выяўляць карэктнасць і уважлівасць у стасунках з калегамі, дзелавымі партнёрамі і ахвярамі парушэнняў правоў чалавека. Мы бачым парушэнне як мінімум 3 артыкулаў прынцыпаў праваабароны. Гэтыя прынцыпы падпісаў байсол, і ад імя байсола дзейнічаў Андрэй Стрыжак. Немагчыма, каб лідарам арганізацыі быў чалавек і адначасова арганізацыя была прызнана і свой захоўвала мандат як праваабарончая арганізацыя, калі яе лідар парушае як мінімум 3 артыкулы прынцыпаў праваабарончай дзейнасці. Ну, выбачай, я проста мусіла гэта зацытаваць. Дзякуй, што ты гэта сказала. Но тут яшчэ важна адзначыць, каб таксама было разуменне і ў гледачоў, што ўсё ж такі фонд байсол гэта прыватнае юрыдычнае лицо, якое існуе па асабістым правілам, у іх ёсць борд, і я ведаю, што гэты борд састаіць з 3 чалавек, і ён мусіць вырашыць, што з гэтым рабіць далей. Цікава, ці ў гэтым бардзе ёсць Андрэй Стрыжак? Наколькі я ведаю, то да, но гэта, наколькі я ведаю, не публічная інфармацыя, таму што спраўдзіць яе, ну, шмат публічнай інфармацыі, магчыма, можна паглядзець таксама в рэгістру Цэнтрасі таксама пра гэту арганізацыю, но мне проста вельмі, ведаеце, шмат людзей, якія там працуюць, і вось даже сёння, мне прям супер шкада іх і шкада тое, што адбываецца, таму што я ўсё ж такі лічу, што байсол можа існаваць, конечно, без Андрэя Стрыжака, таму што яны робяць вельмі важную працу. І яны могуць падаўжаць, я ведаю, што іх публічнае таксама ёсць лицо, і гэта жанчына, і чаму ж не быць гэтай, ну, как бы... Гэта было б нават прыгожа, нават на свой... Гэта нават прыгожа і антыкрызісна, і гэтак далей, потым свае ўнутраныя нейкія пытанні вырашаць, і гэтак далей, ну, как бы... Што тычыцца, ну, вось гэтае пытанне, якое задаюць увесь час, ці мусіць Андрэй Стрыжак сысці, я ўсё ж такі лічу, што тут павінна быць рашэнне, і таксама улічваючы тых, хто пастрадаў ад яго дзеянняў. Калі, напрыклад, у барда ёсць пытанне на гэты конт, яны могуць звязацца, напрыклад, з рэдакцыяй Еврарадыё, можа хтосьці з тых, хто згадзіўся, тоже будзе неяк там гатовы паразмаўляць, але я хочу адзначыць, што ўвесь час кажуць, асабліва тыя, хто мяне больш за ўсіх уразіў, што ён выбачыўся і прызнаў. Вось гэтая частка ўвогуле меня, конечно, паражае про то, што ён прызнаў, но нешта ён там прызнаў, канешне, агулам, но только не сказаў, што ён прызнаў. Гэта вельмі хітрая, ведаеце, я так раблю, звычайна рабіла, калі была адвакатам у Беларусі. Можа, гэта адвакат і пісаў таксама.
бо тэкст быў Хто загатоўлены. яго ведае, але я так не думаю, што ён сам гэта напісаў, альбо яму нехта там параіў, таму што ён так типа я прызнаю сваю віну, а ў чым я прызнаю сваю віну, дагэтуль незразумела. Вось. І тут яшчэ важнае пытанне, якое паўстае сярод гэтага ўсяго. Перад намі была пра гэта распавядала Сідорская, і таксама я тут падтрымліваю гэтае меркаванне, што пра прыватнае жыццё. Ён кажа, што ён сваё прыватнае жыццё, што лезуць у яго прыватнае жыццё. Но гэта не зусім так. Гэта паблік-фігура, якая мае ўплыў, і яна з актывістамі, якія працоўна з ім сустракаліся, і даже не працоўна, просто падтрымлівае, як вось у прынцыпах, кантакт з ім, ён дазволіў сабе гвалт з майго пункту гледжання. А яшчэ давай дададзім яшчэ тое, што патэнцыйна так. Мы ж толькі казалі пра гэтыя соцсеткі, як яны выкарыстоўваюцца, што па сутнасці соцсеткі Стражака гэта соцсеткі Байсола, можна так гэта казаць, гэта знак раўно, а нават з большай перавагай соцсеткі Байсола. То бок, па сутнасці гэта выглядае так, нібыцца, выбачайце, калі ласка, калегі з Байсола, але Байсол дасылаў дикпікі гэтым жанчынам, так? Ну, то бок, тут по-любому злоўжыванне службовай пазіцыі, так, і мы не ведаем дакладна, хто гэтыя актывісткі, так, але гэта выглядае простое, што Андрэй Стрыжак так падпарадкаваў сабе вось гэтыя соцсеці арганізацыю, што тады у публічным полі гэта, калі мы на гэта глядзім, выглядае так, што сам Байсол гэта дасыла, хаця я разумею, што мне здаецца, што ніводны з працаўніц і працаўнікоў, прынамсі, якіх я знаю, Байсол бы ніколі б такога б не зрабілі, так, але праўда вось выглядае такім чынам. З гэтых соцсетак мы даведваемся пра эвакуацыю людзей, і з гэтых соцсетак мы адначасова атрымліваем дикпікі. Ці гэта дзейнасць Байсола? Ну, тэхнічна так. Ганна, на жаль, не так шмат часу у нас застаецца, але я хацеў бы такое агульнае пытанне, тым больш, што ты сузаснавальніца ініцыятывы партызанка, якая займаецца таксама і дапамогай людзям, беларусам і палітвязням і гэтак далей. Наколькі вся гэтая сітуацыя гэта удар па ўсёй вось гэтай праваабарончай, гуманітарнай, дабрачыннай сферы скіраванасці? Ну, 100% гэта кампраметацыя. Я думаю, што нават не толькі на праваабарончым поле, а таксама, паколькі Андрэй Стрыжак себе пазіцыянаваў на такім, ну, давайте казаць шчыра, нават палітычным, назовем гэта ўзроўні, я думаю, што гэта і па палітыкам таксама ударыць. Ну, то бок, мы ведаеце, мы ствараем для замежнікаў як бы такі вобраз, што, ну, выбачайце, што мы не абарыгены, так, што мы нармальныя людзі, мы падтрымоўваем еўрапейскія каштоўнасці, так, і адначасова мы дасылаем як бы дикпікі, так. Як бы, ну, ёсць нейкая тут калізія, і як нас бачуць як бы замежнікі, гэта першае. Па-другое, так, я думаю, што гэта ударыць па даверу для арганізацыі. І, напэўна, вось таксама дапаўняючы Марыю, я лічу, што калі Андрэй Стрыжак застанецца ў арганізацыі, гэта сапраўды атаб'ецца даверам да арганізацыі. То бок для самого Байсола на сённяшні момант было бы лепш, калі б як бы яны вось менавіта атрэзалі вось гэты кусок, які для іх менавіта ну, шкадлівы, так, рэпутацыйна. Гэта менавіта, калі б Андрэй Стрыжак пайшоў у адстаўку, так. Бо інакш за арганізацыяй будзе заўжды цягнуцца пятно. Я вам скажу, вось якіх пытанняў, дзе тады гарантыя таго, што пасля такога вось ўсё ж такі ён ж прызнаў, так, невядома што, але ўсё ж такі прызнаў, што такія дзеянні мелі месца быць, так, што, напрыклад, звярнецца палітзняволеная, а едзеш у дикпік. Ну, як бы, ну, пасля такога няма даверу, так, то бок мусіць быць так, што як бы што арганізацыя мусіць, каб захаваць свой статус арганізацыі, якая мае давер, яна мусіць вычысціцца з гэтых рэчаў. Ён і так захавае свой статус там сузаснавальніка, калі я не памыляюся, так. Але так будзе выпрабаванне юрыдычнае, і я думаю, што магчыма, і гэта толькі канспіралогія, так, дакіну, што гэта чаму мы не столькі не бачым становішча Байсола, бо мы не ведаем, што там адбываецца ўнутры. І, каб вы разумелі, юрыдычна можа быць усё завязана на Андрэі Стрыжаке. І цяпер можа быць пытанне, што доступ да фінансаў, да юрыдычнай як бы уласнасці над юрыдычнай асобай, так, што гэта ўсё на ім. І тут павінна быць яго згода. Юрыдычна можна паглядзець. Я табе скажу, што так, гэта там так ёсць? і ёсць. Яшчэ раз? Што сузаснавальнікамі Байсола было 6 чалавек. Але хто мае права кантролі? Хто мае права кантролі? Вось тут ёсць пытанне юрыдычнае, мы пра гэта не будзем Стрыжак, так? Ну, наколькі я ведаю, то да.
Ну вось, і тады пытанне, ці ён цяпер сам пагаджаецца, каб перадаць гэтыя правы на дзеля іншых асобаў, каб менавіта захаваць дзейнасць фонду. І мы не можам выключаць, што цяпер у фондзе насамрэч унутры, гэта я іх насамрэч абараняю крышачку, так, хаця сама задаю пытанне, дзе стейтмент, але адначасова разумею, што там унутры могуць быць такая барацьба, таму што на Андрэі Стражаке могуць быць завязана ўсё юрыдычна, і тады Байсол можа лішыцца ўсяго. Юрыдычнай асобы, юрыдычных счетоў, історыі грантавай таксама. І гэта сур'ёзны, вось я, напрыклад, не ведаю, ці Андрэй Стражак дае на гэта згоду ці не. А яшчэ што вось тут трэба дадаць пра вызов і гэтак далей. Я лічу ўсё ж таки гэта можа паказаць добры прыклад таксама партнёрам і донарам про тое, што ў Беларусі існуе дэмакратычная супольнасць. Калі гэта будзе вырашана таким чынам, што будзе паказана, што да, ёсць, да, выбачылася, да, сышоў, да, вось тут вот, і мы прымаем каштоўнасці правоў чалавека. А пакуль яно так існуе, ну, как бы ёсць пытанне. Таким чынам мы покажем, як грамадства, што вот, глядзіце, у нас ёсць і нейкі інстытут рэпутацыі, і вось так ён спрацаваў. Так, ну яшчэ глядзіце, тут таксама Байсол ж не толькі працуе як праваабарончая арганізацыя, яна яшчэ, ну, неяк там афіліявана, таксама яна прапісала гэтае паразуменне на гэтай канферэнцыі, як яно там называлася, палітычнай, так? Так, протокол, так? То бок, па сутнасці, і падпісваў яго менавіта таксама Андрэй Стрыжак, так? То бок, гэта шкодзіць таксама палітыкам. Байсол рэалізоўвае праграму, якую пачаў офіс Стан Ціханаўскай, менавіта аб стварэнні міжнароднага гуманітарнага фонду. Канешне ж, гэта шкодзіць таксама і палітыкам. Я ўжо не кажу пра сам міжнародны гуманітарны фонд. Калі гэта будзе прынцыповае пытанне і будзе пастаўлена рэбром, што, напрыклад, Андрэй Стрыжак не пагаджаецца, як бы, каб зайсці, то, канешне, гэта атаб'ецца таксама на міжнародным гуманітарным фондзе, які створаны для таго, каб дапамагаць палізняволеным. Таму тут лінкаў насамрэч вельмі шмат. Такая высокая пазіцыя, на жаль, але ўплывае не толькі на прыватнае жыццё, як піша Андрэй Стрыжак, але і на жыццё таксама. Беларусаў, беларусак, асабліва палізняволеных і іншых уразлівых груп, якім дапамагае менавіта Байсол, на дзейнасць беларускіх дэмакратычных сілаў і таксама на давер інстытуцыйных партнёраў да беларускай супольнасці. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Шкада, што так мы тэхнічна затрымалі наш эфір, было больш часу, але я думаю, што не апошні раз сустракаемся і будзем звяртацца ў той ці іншай ступені да гэтай праблематыкі, тым больш што ўжо нейкі, я так думаю, будзе працяг высновы і гэтак далей. Таму я дзякую юрыстцы Ганне Маціеўскай і адвакатцы Марыі Колесавай-Гудзілінай за наш удзел іх у нашай праграме. Да сустрэчы, дзякуй вялікі, подписывайтеся, дапамагайце, беражыцеся ад высыланняў і атрыманняў усякай брыдоты. Інстытут рэпутацыі трэба ствараць. Так, я хочу дадаць, што я падтрымліваю жанчын, і калі ласка, мужчыны, не блякуйце нашых каментароў і не спрабуйце нам пазатыкаць рты, таму што мы будзем казаць яшчэ больш. Яшчэ гучней. Так, менавіта. Гэта я і Еўрарадыё дасць вам такую магчымасць, як заўсёды у прынцыпе і давала. Дзякуй вялікі яшчэ раз, да сустрэчы, жыве Беларусь, жыве вечна.